Наша сённяшняя гісторыя пра чалавека, імя якога вы хутчэй за ўсё ніколі і не чулі. Між тым, ён вось ужо амаль 2 дзесяцігоддзі займае ключавое месца ў некаторых найбуйнейшых і найменш празрыстых здзелках, якія заключае асабіста Александр Лукашенко. Застаючыся ніжэй радараў, ён на фоне маштабных еўрапейскіх санкцый супраць беларускіх уладаў разгарнуў сур'ёзны бізнес у еўразвязе. Мы распавядзем пра першага эміратскага гаманца Александра Лукашэнкі. Наперадзе пакручасты шлях, падарожжа віртуальная ад пляжаў Дубаю да ўзбярэжжаў Каракаса, ад першых санкцыяў супраць Менску яшчэ за супрацу з рэжымам Саддама Хусейна да найноўшых схемаў абыходу еўрапейскіх абмежаванняў. І цалкам рэальны маршрут, у якім мы рушым у порт Клайпеды, а скончым у элітным віленскім раёне, дзе жыве світа гаманца Лукашэнкі. Гісторыя падрыхтаваная ў партнёрстве з літоўскім медыя 15 хвілінаў пры падтрыманні ОССРП і кіберпартызанаў. Мяне клічуць Усевал Шлыкаў. Пачынаем. А пачнем з нашых паўночных суседзяў. Літва, сталіца Вільня. Толькі тут з 2020 года кошты на нерухомасць у сярэднім выраслі на 62%. Адна з магчымых прычынаў хвалі міграцыі апошніх гадоў. Пасля здушэння беларускіх пратэстаў 2020 года ў Літве знайшлі прытулак дзесяткі тысяч нашых суграмадзянаў. Летась мясцовыя ўлады налічылі больш за 60 тысяч беларусаў, што стала пражываюць у гэтай краіне. 2022 год поўнамаштабнае ўварванне Расіі ва ўкраіну прымусіла шукаць новы дом мільёны украінцаў. У Літве грамадзянаў гэтай краіны больш за 70 тысяч. У суме атрымліваецца амаль 5% насельніцтва краіны, і ўсім патрэбны новы дом. То бок укладацца ў літоўскую нерухомасць зараз гэта выдатная інвестыцыя. Так і назвалі адну мясцовую кампанію «Пуйкі інвестыцыя» на літоўскай мове. Пуйкі інвестыцыя з'явілася ў мясцовых СМІ, калі яны набылі гэтую зямлю і таксама тыя будынкі. Мы сустрэліся з нашымі літоўскімі калегамі ў партовым горадзе Клайпеда, дзе выдатная інвестыцыя ўзялася за сур'ёзны праект – жылы комплекс у гістарычнай частцы горада. І насамрэч спачатку гэта ўспрынялі як добрую навіну, бо, як я казала, гэтае месца было закінутае. Гэта ў самым цэнтры горада. І людзям трохі сорамна з-за гэтага, бо калі турысты прыязджаюць у Клайпеду, то ўсё гэта бачаць. Ведаеш, што тут нічога няма. І спачатку людзі спадзяваліся, што, магчыма, гэтая кампанія зробіць штосьці прыгожае. Рэстарацыі, кавярні, нейкія галерэі і іншае. І яны зрабілі план. І план быў збудаваць мноства кватэраў. Новы дэвелапер з маштабнай інвестыцыяй у такім важным месцы горада падаўся падазроным Ніне Путэйкіне, сяброўцы мясцовай гарадской рады. Наколькі я памятаю, у кампаніі было 2 ці 3 супрацоўнікі, а прыбытак за 2018 год складаў усяго 10 ці 12 тысяч еўра. Што тычыцца ўласнікаў гэтай кампаніі, то ў той час, калі рада галасавала, ужо хадзілі чуткі, што гэта беларускі капітал. Я нават на паседжанні рады задала пытанне, як можна даверыць развіццё такой тэрыторыі людзям, якія за год зарабляюць менш, чым я, працуючы ў музеі. Чаму гэта ні ў кога не выклікае засцярогі, гэта для мяне вельмі дзіўна. Але не толькі Клайпеда, таксама Вільня. Тут кампанія збудавала між іншага шматкватэрны жылы дом, а таксама вось гэты комплекс таунхаусаў. Агулам жа Пуйкі інвестыцыя па краіне валодае прыкладна 1,5 аб'ектаў. За шматмільённымі праектамі новага гульца на літоўскім рынку нерухомасці стаіць таямнічы арабскі інвестар Мухаммед Ахмед Салем Халіфа Аль-Зарім Аль-Суаідзі. Нашы сталыя і найбольш уважлівыя гледачы, магчыма, нават пазнаюць гэта імя. Яно ўсплывала ў нашым расследаванні пра аднаго з самых даўніх гаманцоў Александра Лукашэнкі. Гаворка пра Віктара Шаўцова. Давайце ўзгадаем пару ключавых фактаў пра гэтага дзялка, яго сувязі з кіраўніком Беларусі. Віктор Аркадьевич даўно абслугоўвае здзелкі Александра Лукашэнкі з ягонымі сябрамі на Блізкім Усходзе і ў Лацінскай Амерыцы. Менавіта дзейнасць Шаўцова прынесла першае эканамічнае абмежаванне ў дачыненні Беларусі. Гісторыя наступная. У пачатку 2000-х кампанія Шаўцова «Белметал Энерга» пастаўляла беларускую тэхніку ў Ірак. Фінансаваў гэтыя здзелкі Інфабанк, які таксама належаў Шаўцову. Пасля зрынання Саддама Хусейна Злучаныя Штаты заявілі, што беларускі банк удзельнічаў у адмыванні грошай для іракскага рэжыму Саддама Хусейна і ўвялі супраць яго санкцыі. Ці можна сказаць, што в Іраку гаспадар Шаўцоў быў адзіным або галоўным гульцом з беларускага боку? Наколькі мне вядома, так.
зноў жа гэта моя інфармацыя, я магу не ведаць усе дэталі, але ну, да, яны былі такім досыць трывалым падрадчыкам там на месцы, кантрактарам, які адпрацоўваў гэтыя кантракты ў рамках праграмы. Амерыканскія абмежаванні знялі толькі ў 2014 годзе. Тады банк ужо перайменавалі ў Трастбанк, а цяпер гэта банк рашэння. Але Шаўцоў ужо давёў сваю вартасць для ўладаў. Так, з 2007 года ён неаднойчы падарожнічаў з найбліжэйшым атачэннем Александра Лукашэнкі, старшынём Рады бяспекі Віктарам Шэйманам, тагачасным віцэ-прэм'ерам Владзімірам Сямашкам ці тады яшчэ толькі будучым прэм'ерам Раманам Галоўчынкам. Тады пачынаўся венесуэльскі перыяд Шаўцова, тесно звязаны с компанией Белзамежбуд. Мы все такие разные люди, но стали одной семьей. И в нашей жизни был и будет Белзарубеж строй. Яе заснавалі менавіта пад венесуэльскія праекты Беларусі. І, ўласна, Шаўцова, пра што неаднойчы пісалі беларускія СМІ, вызначылі адказным за гэта накірунак, як старшыню рады дырэктараў фірмы. Па выніках працы Белзамежбуду ў Венесуэле яго і сталі называць гаманцом Лукашэнкі. Але тое будзе значна пазней. Як Шаўцова ўспрымалі ў тагачаснай вертыкалі? Той час гэта бізнесовец, які блізкі да Лукашэнкі. Вот это была б такая формула. Зараз мы ўжо выводзім такую формулу, што ў Беларусі няма алігархаў, ёсць людзі, якія кіруюць актывамі Лукашэнкі. Менеджеры нанятыя, умоўна кажучы, у якіх ёсць значныя рэсурсы. Белзамежбуд атрымаў свой першы кантракт на будаўніцтва сацыяльнага жытла ў Венесуэле пасля візіту Лукашэнкі ў Каракас у 2007 годзе. Вот она, первая стройка у каждого из нас. И главная радость – тебе доверяют. Ужо налета было падпісанае пагадненне аб супрацы ў сферы супрацьпаветранай абароны. Мірнае неба над Угачавесам мелася забяспечыць у тым ліку і беларуская тэхніка. Між іншым, за гэта Лукашэнка і атрымаў ад венесуэльскага калегі вышэйшую ўзнагароду краіны – ордэн вызвалителя. Таких подарков никто еще не делал для нашей страны. И я хочу, дорогой Уго, прежде всего тебя заверить, весь венесуэльский народ, что нам есть чем ответить на этот великий дар венесуэльского народа. Неўзабаве з'явіліся чарговыя дамовы. Так, кампанія паводле нашых падлікаў на падставе злітых дакументаў адміністрацыі прэзідэнта станам на 2012 год атрымала ў Венесуэле кантрактаў больш чым на $1 мільярд. Плацежы былі атрыманыя на $500 000. Падчас чарговага візіту ў Каракас Лукашенко нават апрануў кашулю з нашыўкай Белзамежбуд. Мы должны начать здесь строить. Мы тебе за год построим немало квартир здесь. Гэта цяпер гадавы таваразварот паміж двума далёкімі краінамі трохі больш за $2 мільёны. Прынамсі, такія былі апошнія публічныя лічбы з 2021 года. Для разумення такой сумы збольшага можа хапіць на арганізацыю аднаго фестывалю «Славянскі базар», як падлічыла ініцыятыва Белпол. А ў разгар сяброўства Чавеса і Лукашэнкі гэта былі лічбы ажно да $1,5 мільярда. Не дзіва, што адносіны двух палітыкаў выглядалі такімі цёплымі. До 2010 года, калі паводка ў Венесуэле пакінула тысячу людзей без дома, Белзамежбуд рушыў вырашаць жыллёвае пытанне, што, праўда, узамен на эканамічную дапамогу Беларусі. А як распавядалі нашыя венесуэльскія калегі з выдання Арманда Інфо, наваселы ў беларускім будаўніцтве часцяком наракалі на якасць канструкцыі. Адпаведнай была і хуткасць. За 15 год не здалі паловы запланаваных 20 тысяч кватэраў. Мы создаем другую жизнь для тысяч людей. Более комфортную, уютную, радостную. Айчыннае міністэрства замежных справаў абвінаваціла ва ўсім заходнія санкцыі. Праўда, не тлумачыла, якія абмежаванні заміналі працаваць у, скажам, другой палове 2010-х. На гэтым будаўнічыя прыгоды гаманца Лукашэнкі не сканчаюцца. Шаўцова яшчэ належала, прынамсі, на 19 год эміратская фірма БЗС Інвест з філіялам у Калумбіі. Там кампанія ўзялася за праект сацыяльнага жытла. Гаворка ішла пра 423 дамы ў Буэнавентуры у супрацы з мясцовай будаўнічай фірмай Крома Конструкторес. Но основа всему в нашем трудном и интересном деле – это доверие. Доверие без границ. Памятаеце, чым скончылася гісторыя з жытлом для людзей у патрэбе ў Венесуэле? Дык вось, сайт калумбійскага партнёра цяпер недасяжны, а ў Фейсбуку апошні допіс быў ажно ў 2023. Пад ім больш за 170 каментароў абураных карыстальнікаў, збольшага
таких. Я адмовілася яшчэ ў траўні згодна з лістом і інструкцыяй. У ім пазначана было 60 рабочых дзён. Цяпер ужо лістапад, а мне дагэтуль нічога не вярнулі гэтыя пацукі. Яны ўжо выдалілі ўсе электронныя лісты, тэлефоны, офіс зачынілі. Яны ашуканцы і злодзеі, не купляйце. Сёння, канешне, і Белзамежбуд ужо не той. Пасля правалу праектаў па будове кватэраў у Венесуэле кампанію перайменавалі ў Viasat Trade. Гэта цяпер не будаўнічая, а праектавальная фірма. І працуе там трохі больш за 50 асобаў. Тады як у часы росквіту там было і больш за 600 супрацоўнікаў. Одним глазком заглянуть бы, что будет дальше с нами, что будет дальше с нами. Падсумуем. Шаўцоў адзіны вядомы беларускі бізнесовец, што абслугоўваў супрацу Лукашэнкі з Саддамом Хусейнам. Звязаныя з ім кампаніі атрымлівалі кантракты на сотні мільёнаў долараў і займаліся пастаўкамі тэхнікі ў абыход санкцый ААН. Кіраўнік Беларусі асабіста дамаўляўся з Угашавісам аб тым, каб Белзамежбуд атрымаў права на выкананне ў Венесуэле буйных дзяржаўных замоваў. Гаманец Лукашэнкі трапіў пад санкцыі Еўразвязу і Швейцарыі толькі ў жніўні 2024 года. Гэта адбылося пасля нашага расследавання пра ягоную монополію на вытворчасць ахоўных галаграмных налепак для беларускіх афіцыйных дакументаў. Але гэта не паўплывала на тыя актывы Шаўцова, пра якія мы распавялі вышэй. Бо яшчэ ў часе венесуэльскага праекту у іх з'явіўся новы ўласнік. Той самы таямнічы эмірацкі інвестар у літоўскую нерухомасць. Аль-Суаіді цікавіць не толькі літоўская нерухомасць, з якой мы пачалі наш расповед. Згодна з карпаратыўнымі запісамі, прадстаўленымі амерыканскай аналітычнай арганізацыяй C4ADS, у Эміратах Аль-Суаіді кантраляваў між іншага будаўнічую кампанію Future Metro Technical Contracting, якая працавала пры такіх аб'ектах, як дубайскі аэрапорт або на ультралюксавым комплексе на знакамітым штучным архіпелаге. Індыйскія рабочыя ў 2020 годзе дзеліліся ўражаннямі ад супрацы. Прывітанне, мяне клічуць Раджэш. Мы ўсе супрацоўнікі кампаніі Future Metro LLC. Усе мы працуем тут, але ўжо 2 месяцы жывём у намётах, бо нас звольнілі без усялякай прычыны. Мы праходзім праз вельмі цяжкія часы, бо нават няма грошай на ежу. Рабочы таксама казаў, што кампанія утрымлівала іхныя пашпарты і не дапамагала захварэлым на ковід супрацоўнікам. Таму не дзіва, што імя Аль-Суаіді з'яўляецца ў шэрагу пазоваў супраць кампаніі, якія нам дапамаглі знайсці журналісты OCCRP. Справы тычыліся перадусім неаплачаных заробкаў і невыканання падрадных працаў. Чакайце, а што гэта за дзіўнае імя сярод адказнікаў прадстаўнікоў фірмы? Віктар Шыфт Софт. А гэта, відаць, наш стары сябра, Віктар Шаўцоў. У іншых пазовах ягонае імя напісалі без памылак. Ён быў адказчыкам па цэлым шэрагу справаў, звязаных з Future Metro Technical Contracting. На архіўнай версіі сайта за 2016 год мы бачым згадку аб тым, што кампанію набыў Белзамежбуд, а на іншай старонцы фірмы ў закладцы «Заснавальнік» красуецца наш Виктор Аркадьевич. Выходим на новые рынки, в частности, мы сейчас выходим на рынок Республики Эквадор. Очень прорабатываем рынок арабских стран. А вось яшчэ адзін суд. У 23-м годзе кампанія не выканала крэдытныя абавязанні перад First Abu Dhabi Bank. Аль-Суаіді з Шаўцовым меліся выплаціць больш за 3 мільёны еўра. Тым не менш, Future Metro была падрадчыкам у самых розных праектах у Дубаі. Сярод замоўцаў найбуйнейшых працаў, як дубайскі аэрапорт ці гатэль Марыёт у сталіцы Эміратаў, ёсць нават чальцы мясцовай каралеўскай сям'і. Паводле карпаратыўных запісаў, прадастаўленых C4ADS, Шаўцоў і Суаіді валодалі 49 і 51% кампаніі. Нагадаем, прынамсі, з 2016 года Белзамежбуд сярод уласнікаў кампаніі. А значыць, фактычна, частка гэтых працаў замаўлялася дачыннаму прадпрыемству часткова дзяржаўнай беларускай кампаніі. Цяпер давайте прыгледзімся бліжэй да эміратскай часткі гэтага тандэму. Першы вядомы візіт Аль-Суаіді ў Беларусь быў у кастрычніку 2008 года. І тут пачынаецца пэўная спрэчнасць з тым, што мы ведаем пра яго. Глядзіце, будучы кіраўнік шматмільённых актываў прылятае ў Менск з Абу-Дабі звычайным планавым рэйсам. Праўда, на дыпламатычным пашпарце. І неўзабаве ён праз падкантрольныя кампаніі з'яўляецца сярод бенефіцыяраў беларускага банку рашэння. Памятаеце, гэта былы інфабанк, што трапіў пад санкцыі за адмыванне грошай для сябра Саддама. До рэчы, сёння банк не закранаюць заходнія абмежаванні.
У Аль-Суваиди былі яшчэ два візіты. У 2017, вось фота, і ў 2019. Гэты чалавек удзельнічае ў большасці буйных вядомых нам бізнесаў беларускага гаманца Лукашэнкі. Гэтак праз год пасля першага прылёту ў Мінск Аль-Суваиди стаў галоўным выгадаатрымальнікам венесуэльскай экспансіі Белзамежбуду. У 2009 годзе Аль-Суваиди бы нават мажарытарным уласнікам Белзамежбуду. Аднак неўзабаве Мінархітэктуры пастанавіла, што дзяржаўная ўласнасць тут мусіць складаць прынамсі 51%. У нашага эміратскага сябра засталіся 39% кампаній. Яшчэ частку акцый у фірме атрымалі дзяржаўныя будаўнічыя трэсты: Берасцейскі, нумар 8 і Гомельпромстрой. Пазней у эквадорскім бізнес-рэгістры бенефіцыярам указаны ўжо ягоны сын Султан. У сакавіку 2010 года Лукашенко з Уга Чавесам падпісалі кантракты на будаўніцтва ў Венесуэле шэрагу заводаў па вытворчасці тэхнікі МАЗ і МТЗ, цэнтру па рамонце і абслугоўванні машынаў ды завод па утылізацыі батарей. Подписаны контракты на $600 миллионов и в стадии подписания еще на $1 200 000 000. Пра рэалізацыю амаль такога ж пераліку праектаў у краіне Балівара справаздачыцца кампанія PSGT Middle East General Trading. І так, саўладальнікам і гэтай кампаніі, прынамсі па стане на 23 год, быў наш сябар Мухаммед Аль-Суваиди. Раней мы меркавалі, што інтарэсы Беларусі ў Венесуэле ажыццяўляў Белзамежбуд. Аднак, калі іншая кампанія, звязаная з Аль-Суваиди, кажа пра выкананне падобных задачаў, атрымліваецца, ён, бенефіцыяр беларускай кампаніі, сам сабе замовіў гэтыя працы. І сапраўды, з 2010 па прынамсі 24 год дзеяла пагадненне аб камісіі з Белзамежбудам. Акрамя гэтага, у спісе партнёраў кампаніі мы знаходзім гонар беларускай прамысловасці, Белшыну, Амкадор, Керамін ды іншых. Такім чынам, зафіксуем. Аль-Суваиди важны партнёр для беларускіх уладаў у экспансіі на рынок Лацінскай Амерыкі, які глыбока інтэграваны ў дзяржаўныя праекты і беларускую банкаўскую сістэму. Прычым нідзе арабскі інвестор не функцыянуе самастойна. У кожным вядомым нам сур'ёзным бізнесе Аль-Суваиди фігуруе Шаўцоў. І вось зноў парадокс. Даведаўшыся ўсё гэта, мы не можам сказаць, што наш арабскі гаманец жыве на шырокую нагу. Мае, канешне, вілу, што праўда ў самым шматлюдным і адносна сціплым раёне Дубаю. Выглядае яна прыкладна так або гэтак і каштуе не больш за 4 мільёны еўра. Вілу Аль-Суваиди здае, а самая нерухомасць у іпатэцы крэдытора Аль-Суваиди. А той тым часам здымае, прынамсі так было летась у верасні, кватэру ў адным са спальных раёнаў сталіцы Эміратаў. Абодва кантракты арэнды мы знайшлі ў дадзеных, якія атрымала газета «Лімон» і апрацавалі па CRP. Мы распавялі гісторыю Аль-Суваиди даследчыку Каралеўскага інстытута аб'яднаных службаў. Гэта найстарэйшы ў свеце аналітычны цэнтр, што з першай паловы 19 стагоддзя працуе незалежна ад брытанскіх уладаў ды кансультуе мясцовых палітыкаў. Прыкметамі таго, што асоба з'яўляецца проксі, было бы пэўнае несупадзенне ў ягоным ладзе жыцця, прыбытку якасці жыцця і здзелках, у якіх ён бярэ ўдзел. Іншы момант, калі асоба адказная за кампанію, мае блізкага сябра, звязанага з буйным дзяржаўным ведомствам ці інвестфондам. Што таксама можа быць цікавым, гэта прамая сувязь з асобамі пад санкцыямі. Пра гэта мы ўжо казалі, каб абысці санкцыі, узнікае патрэба ствараць дадатковыя ўскосныя ўзроўні і сеткі для атрымання прыбытку. Хтосьці нават мог бы сказаць, што Аль-Суваиди жыве падазрона сціпла, як на міжкантынентальнага бізнесоўца. Мы, канешне, не можам упэўнена сказаць, што грошы з ягоных шматмільённых бізнесаў асядаюць у чыёсьці іншай кішэні. Затое ведаем, што і ў ягоным літоўскім бізнесе не абышлося зусім без звязаных з Шаўцовым людзей. Але перад тым, як вернемся да нашых паўночных суседзяў, велізарна дзякую усім, хто нас падтрымлівае на Patreon. Нашыя патранесы і патроны маюць доступ да закрытых стрымаў, з імі мы абмяркоўваем дэталі расследаванняў ды іншае. Далучайцеся, спасылка на экране. Мы і нашыя літоўскія калегі ўжо не першы месяц знаёмыя з гэтымі асобамі. Завод што. Цяпер паспрабуем сустрэцца ўжывую. Вось спадар Грыбоўскі Александр Вяславович. Яшчэ з пачатку 90-х звязаны з Шаўцовым. Працаваў і ў Інфабанку, і ў ягоных наступных ітэрацыях. У 2007 годзе ездзіў з гаманцом Лукашэнкі ў Літву. Пазней, з 2010 года кіраваў беларускім прадстаўніцтвам эміратскай кампаніі Premier Seguros General Trading. Памятайце, той самай, праз якую Аль-Суваиди будаваў з Белзамежбудам заводы ў Венесуэле. А цяпер Грыбоўскі хваліцца ў соседках, што кіруе гэтай фірмай. У Літве ж ён засядаў у праўленні нашай
выдатнай інвестыцыі. Вось у гэтым будынку зарэгістраваная ягоная кампанія Apex Group. Кампанія таксама займалася жылой забудовай. Да прыкладу, у Вільні ў іх была інвестыцыя ў 10 мільёнаў еўра на праспекце Гедэміна, практычна насупраць мясцовага сейма. З Аль-Суваідзе яго яднае цэлы шэраг сумесных кампаніяў. Дзверы, за якімі зарэгістраваная кампанія, што роўна напалову належыць Грыбоўскаму, нам адкрылі. Але спадара Грыбоўскага так проста знайсці не атрымалася. Даруйте, так вы ніколі не чулі пра Apex Group? Не, я нават не ведаю, пра што гаворка. Яна проста здымае кватэру. Так, я паняцця не мела, што тут зарэгістраваная нейкая кампанія. Жанчына ж нам адкрыла, яна проста здымае кватэру ў гэтым доме, яна ўпершыню пачула і пра ўсіх нашых герояў, усіх нашых фігурантаў, і ўпершыню пачула пра такую назву кампаніі, як Apex Group. Здымае яна кватэру, наколькі я зразумеў, у літоўскага грамадзяніна, так? Ён здае. Таму для яе стала навіною, што на кватэру, дзе яна жыве, зарэгістравана нейкая кампанія. Пашукаем наших герояў па месцы рэгістрацыі. А гэта літаральна праз дарогу ад будынку літоўскага сейма. Кампаніі-забудоўнікі нават зарэгістраваныя былі праз сцяну вось у гэтым будынку ў Вільні. Пуйкі інвестыцыя. Вуліца Антана Тумена 418, суседні пакой з памяшканнем Парэма Інвест 417. Там жа яшчэ адна кампанія Іва Футурум. У ёй спадар Грыбоўскі таксама канчатковы бенефіцыяр. Па ўсёй Вільні у фірмы каля 50 нерухомасцяў. Давайте зойдзем у госці. Дзверы, за якімі мае хавацца офіс Пуйкі інвестыцыя, маўчаць. У тым жа доме кватэра, якую Грыбоўскі падаў як свой адрас у літоўскім рэгістры юрыдычных асобаў. Нікога няма. Затое на месцы ягоны сусед прадстаўляецца Сергеем, кажа, што пазнаёміўся з Грыбоўскім на сходзе жильцоў дома. Ну, слушай, соседи все друг друга знают, на собрании здесь просто. На собрании, понятно. Ага, то есть он здесь не жил никогда? Он появляется, потом у них офис где-то был, потом у них в том подъезде офис. У іншым пад'ездзе, дзе спадар Сергей нам раіў пашукаць Грыбоўскага, закрытыя дзверы. Затое нашыя літоўскія калегі прыгадалі, дзе бачылі так званага суседа нашага героя. То бок ён партнёр у СНГ Solar. Не проста партнёр, ён кіраўнік кампаніі SNG Solar. SNG Solar and Сергей Бадуля. Сергей Бадуля, мы толькі што яго бачылі, і ён відавочны бізнес-партнёр Грыбоўскага. Бізнес-партнер Грыбоўскі. Суседзі валодаюць SNG Solar удваіх. Гэтая кампанія не так даўно атрымала дазвол на будаўніцтва ў Рызе адной з буйнейшых сонечных электрастанцыяў у краіне. Спяшаемся вярнуцца і яшчэ раз паразмаўляць з суседам Грыбоўскага. Праўда, мінулай гасціннасці ўжо няма. Ну что ж, Сергей Владимирович, неплохо. Соскользнул. Да, сосед неплохой, соскользнул, к сожалению. На собрание поехал. Мы працягвалі ў партыя пошукі хоць кагосьці з прадстаўнікоў кампаніяў, звязаных з Шаўцовым, па ўсіх афіцыйных адрасах гэтых фірмаў. Паўсюль нас сустракалі або замкнёныя дзверы, або пустыя офісныя памяшканні. У сябрах Пуйкі інвестыцыя знайшлі яшчэ і спадара Віталя Бандарыка. Ён таксама, прынамсі да 23-го года, працаваў у банку рашэння. Быў гендырэктарам і старшынём рады акцыянераў Белзамежбуду, даверанай асобай Аль-Суваідзе ў Эквадоры. Ён нават прыехаў з Літвы ў Беларусь з нашым Александром Грыбоўскім на адным Порше. А ў 17-м годзе Бандарыка яшчэ і пусцілі ў адзін самалёт са старэйшым і малодшым Лукашэнкам, Наталій Эйсман і Владзімірам Макеем. Журналісты 15 хвілінаў даведаліся, што пражывае ён не абыдзе, а ў элітным раёне ў Віленскім лесе, Лаўравым квартале. Гэта лічыцца самым прэстыжным і дарагім у сталіцы. На 8 гектарах знайшлося месца толькі для 32 шыкоўных асабнякоў, сярод якіх дом нашага героя нам падаўся ці не самым сціплым. Пасёлак, дзе актуальныя абвесткі продажаў дамоў пачынаюцца ў раёне 1 200 000 еўраў пад пільнай аховай. Нашы літоўскія калегі нават не прыгадваюць, каб нага журналіста калісьці ступала на гэтую тэрыторыю. Вось і нас не пусцілі. Давялося абысці праз лес з таго боку, дзе пасёлак прылягае да вады. Мы абыходзім ахову элітнага пасёлка. Это что-то кшталту наших белорусских дроздов. Тут живут не самые богатые люди в Вильні. Мой коллега зараз лежит, я бы сказал, в траве на самой земле. На счастье, з ним все добро. Так вот, мы обошли ахову. На великий жаль апынулася, что аккурат там, дома, Бадарика, как видите, не было. Нас зараз чакае шлях праз, хутчэй за ўсё, ўжо неўзабаве начны лес.
На вялікі жаль, спадар Бандарак ці тое не захацеў адкрыць, ці тое сапраўды не быў дома. Дамы іншых жыхароў элітнага пасёлка з узроўня зямлі мы не здымаем. Нас цікавіць толькі спадар Бандарак. У мінскіх Раўбічах яго таксама чакае дом. Яшчэ была кватэра ў сталіцы. Гэта прэмія 17-го года на 80 квадратных метраў за, цытата, шматгадовую працу для Белзамежбуда. Узнагароду запісалі на жонку. Хаця нашых герояў мы не знайшлі, выглядае на тое, што цікаўнасць нашу яны заўважылі. Можа, сусед Сергей Бадзюля падказаў? Что мы были? Хорошо. Спасибо большое. Усяго праз некалькі тыдняў ад нашага візіта адбываюцца структурныя змены ў выдатнай інвестыцыі. Ліквідаванае праўленне кампаніі Бандарак, Грыбоўскі і Аль-Суаідзі туды ўжо не ўваходзяць, але Аль-Суаідзі дагэтуль застаецца бенефіцыярам кампаніі. Ну што ж, не ўдалося пабачыцца ўжывую, будзем спрабаваць датэлефанавацца да нашых герояў. Добрый день, Виталий Николаевич. Да. Здравствуйте, меня зовут Всеволод Шлыков, из Белорусского расследовательского центра вас беспокою. Мы проводим журналистское расследование о деятельности арабского бизнесмена Мухаммеда Аль-Суваиди в ЕС, Эмиратах, в странах Латинской Америки. У нас в связи с этим к вам ряд вопросов, потому что пытаемся дать шанс всем фигурантам расследования высказаться, чтобы прозвучала их точка зрения. Начнем давайте с того, что... Скажите, а что вас на данный момент связывает с господином Виктором Шевцовым? Не знаю такого, извините, до свидания. Ну как же, не знаете, вы же вдвоем были в наблюдательном, и даже состоите в наблюдательном... Телефонуем іншим фигурантам. Hello. Hello, Mr. Al-Suwaidi. Speaking. Good afternoon. My name is Всеволод Шлыков. I'm reaching out for you from the Belarusian Investigative Center. We are conducting a journalist investigation into your ties with the Belarusian oligarch Viktor Shevtsov. Who are you? Sorry, I don't know whom you are. Всеволод Шлыков. I'm a journalist from Belarusian Investigative Center. Yes, yeah, but I don't know whom you are, and I have no relation with Victor. But you know, Bank Решения which was managed by Viktor Shevtsov, and documents show that you became a main beneficiary of this bank in 2008. Okay, but that was a long time ago. But okay, but I have nothing to do. But together you have a company, Future Metro, which you own with Mr. Viktor Shevtsov, kind of half and half. And I understand that you really know him. No, so this is very wrong information. So, No. So tell us, Wrong information. tell us please when we are wrong. You don't own this company? You contact my embassy and talk to me through my embassy or my lawyer, sir. You talk to my embassy. Yes. Okay, so Don't call me again. Don't call me. I don't know who you are. I just told you who I am, but Віктор Шевцоў на наше пытанне адказаў пісьмова. Сярод іншага, ён заявіў, што на дадзены момант не мае бізнесу з, цытата, паважаным спадаром Аль-Суваидзі і што не грае ніякай ролі ў банку рашэння. Шевцоў сцвярджае, што не ў курсе якіх заўгодна бізнес-праектаў, што рэалізуюць спадары Грыбоўскі і Бандарак. У гэтай гісторыі сябры праўлення насамрэч падазроныя хлопцы. І як ніхто не заўважыў, што гэтая кампанія, думаю, мы можам назваць яе даволі вялікай, валодае такой колькасцю нерухомасці ў Літве. І як ніхто не заўважыў, што сябры праўлення гэтыя людзі. намагаемся атрымаць адказ на гэтае пытанне ў Лаўрэнаса Кашунаса, экс-міністра абароны краіны, а цяпер дэпутата Сейма. Пэўная пікантнасці нашай размове дадае факт, што гутарка адбываецца паміж будынкам з офісам па інвестыцыя і мясцовым парламентам. Палітык параўноўвае санкцыйныя захады з паляваннем. Гэта заўсёды, ведаеце, мы палюем, а яны намагаюцца знайсці новыя схемы перасоўвання грошай. Так, але маё пытанне, ці гэтае паляванне робіцца складанейшым? Так, канешне. Абсалютна. Бо адная рэч — гэта настрой, што, ведаеце, санкцыі не працуюць. Мы маем быць больш эфектыўныя, і гэта такая стомленасць. Пра якую стомленасць мы кажам? Стомленасць ураду ці... Не-не, гаворка пра агульнаеўрапейскую стомленасць.
беларуска-дубайскі след пад крылом Шаўцова пакрывае практычна ўсю Вільню. Мы бачым гэта праз маёмасць літоўскіх кампаніяў, што належаць нашым героям. Пералічым толькі некаторую нерухомасць, што была або застаецца ў іхнай уласнасці. У самым цэнтры памяшканне на праспекце Гедеміна. Яшчэ адно ў бізнес-цэнтры Вільнюс-Вартай на вуліцы Тумена. У гістарычным цэнтры праекты на Субачаус, дзе кампаніі арендавалі зямлю пад забудову. У раёне Пілайці суцэльны кластер з дзясяткаў земельных участкаў. Па вуліцах Данес, Рамбіно і Шруціс і Гумбінес. А па вуліцы Цільшская паўстаў цэлы шэраг шматкватэрных дамоў з 47 па 67 нумар і шмат такія іншыя аб'екты. І не толькі Вільня. Незабываема, прадпрыемства Аль-Суваіді і людзей Шаўцова збіралася пабудаваць жылы комплекс у Клайпедзе. І праз мясцовы порт кампанія Аль-Суваіді неаднойчы ажыццяўлялі пастаўкі, між іншага, каўчука ў Венесуэлу. Пасля вашага расследавання я звярнуўся ва ўрад у службу фінансавых расследаванняў, што адказваюць за санкцыі і іх захаванне. І пабачым, што яны скажуць, бо нам трэба прасачыць усе гэтыя залежнасці. Гэта не так проста, як вы разумееце, бо тут шмат узроўняў, шмат проксі і гэтак далей. Але калі мы бачым пункт прызначэння, хто канчатковы актор і ёсць доказы, тады можна зрабіць пэўныя крокі. Давайте падсумуем. У гаманца Лукашэнкі Віктора Шаўцова ёсць эміратскае партмане Аль-Суваіді, чые фірмы зарабляюць сотні мільёнаў долараў, а ён кіруе кампаніямі-пракладкамі ў непразрыстых здзелках між Менскам і Каракасам. І застаючыся не пад санкцыямі, ён укладае грошы ў еўрапейскую нерухомасць. З іншага боку, тут хачу вярнуцца да супярэчнасці, пра якую згадвалі раней. Мы не знаходзім ніякага сур'ёзнага бізнесу ў Мухаммада Аль-Суваіді, у які не быў бы, прынамсі, часткова ўключаны Віктор Шаўцоў або звязаныя з ім людзі. Не бачым і шыкоўнай маёмасці. Ведаеце, такой, якой уяўляеш, калі чуеш пра бізнесоўца такога ўзроўня. У Менскі ён лётаў звычайнымі рэйсамі. Ці ён толькі сапраўды намінальны уласнік, мы не можам сказаць са 100% упэўненасцю. А вось у чым мы перакананыя, дык гэта ў тым, што без Шаўцова у Аль-Суваіді няма ніякай вартай згадкі дзейнасці, а без эміратскага гаманца Лукашэнкі у кіраўніка Беларусі стане на адну крыніцу фінансавых плыняў менш. На сёння у нас усё. Калі ласка, пастаўце лайкі, падпішыцеся, але толькі калі гэта для вас абсалютна бяспечна. І шчыры дзякуй нашым патранэсам і патронам, якія дапамагаюць у падрыхтоўцы. До сустрэчы!